гэты інструмент вярнуў душу народу. Чалавек сімвал для шэрагу пакаленняў. Чалавек, который сышоў, з ім сышла пэўная эпоха. Але тыя нават нешматлікія музыкі, якія прыйшлі цяпер, а іх разоў 5-10 больш. Але мы прыйшлі са шчырай спагадай да сваякоў і да гэтага чалавека, і хай ему будзе добра на нябёсах. Памяць была пры жыцці і па жыцці. Сама няхай на нябёсах будзе добра.